Вітаю вас, дорогие телегледачи. 22 кастрычніка у паўсюдным касцёле вспамінаецца благаславёны Ян Павел II. У гэты дзень папа прыбыў на Гродзенскую зямлю. Наша здымачная група сёння наведае санктуарыум Маці Божай Тракельскай, а таксама парафіяльную супольнасць у Іўе. Запрашаю разам з вами сустрэць папу благаславёнага Яна Павла II. Асоба Яна Павла II з'яўляецца вельмі значнай для каталіцкага касцёла на Беларусі. Менавіта з яго благаславення была заснаваная новая Гродзенская дыяцэзія з біскупскай сталіцай у Гродні. Дзякуючы яму ў дыяцэзіі з'явіўся першы біскуп, якім стаў Аляксандр Кашкевіч. Падчас пантыфікату благаславёнага папы адраджалася і развівалася жыццё касцёла. Сведчаннем гэтага з'яўляюцца дзве семінарыі, новыя дыяцэзіі, менаваныя папам біскупы. Гэта і многае іншае гаворыць аб тым, што благаславённы пантыфік вельмі многа зрабіў для касцёла ў нашай краіне. Асаблівым стаў дзень 22 кастрычніка ў дыяцэзіяльным санктуарыі ў Тракелях, да якога кожны год на пачатку ліпеня прыходзяць пілігрымы з розных куткоў дыяцэзіі, каб памаліцца перад цудадзейным абразам Маці Божай, але і не толькі. Тут сабраліся святары з розных парафій на дыяцэзіяльны дзень духоўных сустрэч. Благословлений Ян Павел II за свого земського життя любив Матір Божою, предпочитав, мав великий культ і сам назвав Totus tuus, цели Твой, Марія. И это у нашем санктуарии будут находиться реликвии благословленного Яна Павла II, так как он любил Марию. И это вельми важно, что мы, приходячи до этой святыни, помолиться до Матери Божией, так само можем при реликвиях помолиться благословленного Яна Павла II и выпросить потребные ласки. А мы, святари, тем более, что каждый месяц встречаемся на супольной молитве, а сегодня встречаемся тут и в Тракелях, ну и чекаем на приезд нунция апостольского на Беларуси, который будет узначаливать святую мшу, промовить до нас, выгласить конференцию, так само и Слово Божие подчас святой мши. Непрыветлівае восеньскае надвор'е не перашкодзіла цёплай сустрэчы апостальскага нунцыя з біскупам і святарамі. Пад спеў любімай баркі благаслаўлённага папы адбыўся хвалюючы момант унясення рэліквій у святыню, пасля чаго адбывалася адарацыя найсвяцейшага сакраменту і была магчымасць прыступіць да сакраменту пакаяння. Трэба ўзгадаць, што рэліквіі – гэта прадметы, якія звязаныя з нечым святым. Часцей за ўсё гэта часткі цела святых альбо рэчы, якія ім належалі. Рэліквіі благаславёнага Яна Павла II змяшчаюць у сабе кроплю крыві сутаны пантыфіка і адносяцца да так званай першай ступені. Сёння адчуць сябе бліжэй папы можна ў Тракельскім марыйным санктуарыі, дзякуючы намаганням кусташа ксяндза Павла Галинского. Но я уже был в Риме 1 мая, когда была служба, и papież Benedykt XVI ogłosił Jana Pawła II błogosławionym. Ja tam w Rzymie подумал, чтобы реликвия привезть здесь в Трокеле на Беларусь, чтобы błogosławiony Jan Paweł II był pośród nas. I ja napisał pismo kardynału Stanisławu Dziwiszu z taką prośbą właśnie o relikwie. I w Jule dostał odpowiedź, że w Krakowie czekają relikwie błogosławionego Pawła II
kardynał Dziwisz ofiarował dla nas. Апрача малітвы, рэгулярныя дыяцэзіяльныя спатканні змяшчаюць у сабе розныя тэматычныя канферэнцыі для святароў. Апостальскі нунцый на Беларусі, арцыбіскуп Клаўдыё Гуджыротці, падчас канферэнцыі ажывіў факты з жыцця благаславённага Яна Паўла II, сведкам якіх ён быў сам. У мяне вельмі шмат успамінаў пра Яна Паўла II, вельмі шмат момантаў супольнай працы, некаторымі я падзяліўся на сваёй канферэнцыі. Вельмі шмат таксама маіх духоўных перажыванняў, звязаных з блізкасцю да Яна Паўла II. Для мяне асабіста ён успрымаўся як нехта паміж айцом і дзедам. За апошнія дзесяцігоддзі разам з актыўным развіццём рэлігійнага жыцця на Беларусі пашыраецца культ Марыі. Як следства, адбываюцца каранацыі цудадзейных абразоў папскімі каронамі, якія Ян Павел II з вялікай пашанай благаслаўляў для нашых святыняў. З якімі б справамі, просьбамі ці падзякамі не звярталіся вернікі і святары для благаславённага пантыфіка, усе ў адзін голас звяртаюць увагу на яго адкрытасць, павагу і уважлівасць да суразмоўцы, нягледзячы на свой сталы ўзрост і цярпенні. Бачылі мы, што Айцец Святы тады уже вельмі цierpiaczy był. Chwory уже nie chodził na swoich nogach, tylko na taką kreśle, na kolosikach. No urażenie takie było, że cierpiaczy człowiek, no wielmi zjednany z Panem Jezusem, z cierpieniami Pana Jezusa i z wielkiej uwagą wysłuchał każde słowa. I widno było, że tak zadumał się i skazał, że nie było mnie dadzone być u Białorusi, ale z wielkiej radością błogosławiają te korony i вот ich to uczynił. To był człowiek, jaki poważający суразмоўцу, вельмі уважліва яго выслухоўваў. Пры сучаснай камунікацыі не заўсёды это даецца асягнуць, вось столькі інфармацыі, столькі пытанняў, а часу мала. Але як памятаю ту паставу Айца Святога, спакойны, засяроджаны, але пасля таго, як вы кажаш, задае канкрэтнае пытанне. Гэта значыць, ён полностью jakby zaglębiaється у твій оповід і розважає, а коли щось для його незрозуміле, задає питання. І не з тих сказаних опошніх сказів, але середини або навіть спочатку. Помню pierwszy raz w 91 гоdzie. Można zrównić nawet do tego miejsca, tak jak i my tu w Trakielach znajdujemy się. Miała być Eucharystia, podgotowka k mszy. Ja wtedy jeszcze też był jeszcze klerykiem. My przyjechali na tę mszę, na to spotkanie. I wszyscy tak czekali, jak to będzie. Конечно, pierwsze spotkanie, ono poczuł tak, jak jakiś duch rozchodzić. Ludzi mnogo. Глядżu, появляется Jan Paweł II. Daleko. I tu jakby coś szło. Tak jak jakaś fala rozchodzić. Я чую, что она приближается до нас. Эта фала прошла, и я дивлюсь, папеж стоит, Ян Павел II. Можно сказать, такое первое споткание, первое такое, когда я почул духа этого человека. Я говорю, не описать, что я до сих пор помню. Расходится дух, человек, обнимая этим духом всех, которые присутных, которые там находятся.
Варта ўспомніць істотную дату ў гісторыі адраджэння касцёла ў нашай краіне. Гэта першая афіцыйная аўдыенцыя дэлегацыі беларускіх вернікаў з папам у Ватыкане. Тады ўсе мы чакалі пілігрымкі Яна Паўла II на Беларусь, ведаючы яго моцнае жаданне наведаць нашу шматпакутную зямлю. Ваша святосць, святы Ojcze, непредказальная Божия предбачливость, бесконцевая Божия милосердность. И вот, после многих тяжких и полных выпробований годов, надышоў день, коли на площадь перед базиликой святого Петра в Риме прибыла пилигримка больше за 800 верников с 3 диецезий Беларуси. Як же мы радуемся, яким же счастьем наполнены наши сердца, и як же мы бесконно удячны, что удостоились быть принятыми вашей святостью. Просим лічить нашу пилигримку як видочный и выразный знак отряджения Костела на Беларусь. А прибыли мы у вечный город, каб поклониться вашей святости у 20-ю годовину вашего понтификату, каб подяковать за постоянный отцовский клопот праведников на Беларусь, передать щирое, сердечное запрошение вашей святости наведать партикулярный костел на Беларуси. Користуючись нагодою, жадаю повіншувати тут, з цього місця, усіх громадян Білорусі. Я жадаю вашому краю усього доброго, а перед усім поспіхового духовного і матеріального розвиття. Нехай усі жителі вашої землі чуються щасливими, упорно будуючи ваш сьогоднішній день і вашу будучи. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Цяжка пераказаць пачуцці тых, хто ў той дзень прысутнічаў на аўдыенцыі ў святога Айца, у каго была магчымасць разам з ім памаліцца, выслухаць яго словы. Для большасці з іх гэта адна з самых яскравых падзей у жыцці, магутнейшы стымул для далейшага самаўдасканалення, для яднання з Хрыстом. Але не толькі для іх самых, для іх родных, сяброў і знаёмых, для ўсіх тых, каму пераказалі яны ласку папскага благаславення, з якім падзяліліся радасцю і натхненнем. Калі знаходзішся в прысутнічестве такого чалавека, як Ян Павел II, не хочацца гаварыць, хочацца проста быць. Можна як зравніць, можа так як маладыя людзі, которые гаворыцца закаханыя, часамі бачым, сядзяць на лавачцы, сядзяць яны проста і глядзяць друг на друга. І я можна сказаць, што такое таксама пачувстваваў, калі да Яна Павла II прыходзілася. Чалавек проста быў і благодарыў Бога, што через яго прысутнасць
за мной штось праходзіла. Чалавек по такому спатканню выходзіў другі. І мы это бачылі эту святасць, як яна прайшла, як она, гаворыцца, даспела на наших вачах, як это ўсё проходило. И я сегодня тоже благодарный Богу за эти споткания, которых было несколько, через которые я много чего зразумел. Галоўным пунктам сустрэчы ў Тракелях стала святая імша, цэлебраваная апостальскім нунцыем сумесна з біскупам Гродзенскім Александром Кашкевічам і біскупам Пінскім Антоніем Дзім'янка у прысутнасці святароў. Ведаючы цёплыя пачуцці благаславёнага пантыфіка да нашых земляў, арцыбіскуп заахвоціў прысутных да таго, каб яны, па прыкладу Яна Паўла II, стараліся быць добрымі пастарамі для сваіх вернікаў. Я памятаю, калі заходзіла гаворка пра Беларусь, у папы заўсёды свяціліся вочы, бо ён адчуваў сябе вельмі звязаным з усім гэтым рэгіёнам. Тут гаворка ідзе не пра палітыку, а пра нейкае адчуванне блізкасці. І ўвесь гэты рэгіён, Беларусь, Расія, Украіна, заўсёды былі ў яго сэрцы. Яму, як паляку, вельмі важна было паказаць, як ён любіў гэтую зямлю. Błogosławiony Paweł II очень lubił Macierę Bożą. Jej zawierzał swoje życie, pontyfikat. I ja rad, że on здесь przy ikonie Matери Bożej Trokielskiej. I ja всех приглашаю, чтобы здесь приезжали, modlili się. Ja думаю, что błogosławiony Paweł II z nieba nam błogosławi. Ну, жадаю ўсім веля ласк у гэтым цудоўным месцы, каб праз Марыю мы узмацнялі сваю веру, тым больш, што гэты год з'яўляецца годам веры. Ну і это будзем прасіць добрага Бога, каб прымножыў нашу веру, так як апосталы звярталіся да свайго настаўніка Езуса Хрыста. Езу, прымнажы нашу веру. Дзень 22 кастрычніка стаў важным таксама для вернікаў і гасцей парафій у Іўі. Біскупы Александр Кашкевіч і Антоній Дзям'янка асвяцілі барэльеф благаславёнага Яна Паўла II, які быў размешчаны на помніку у гонар сяброўства і адзінства рэлігій. Яшчэ 19 чэрвеня 2012 года падчас святкавання Дня горада тут адбылося урачыстае адкрыццё манумента, сімвала 4 канфесій, найбольш распаўсюджаныя на Іўеўшчыне – каталіцкую, праваслаўную, мусульманскую і іудзейскую. Калі паўстала прапанова пабудавання гэтага помніка, мы з кіраўніцтвам нашай рэлігіі, з біскупам, вырашылі, што найбольш дастойнае месца належыць на гэтым помніку благаславёнаму Яну Паўлу II. Бо 7 гадоў ад пачатку свайго пантыфікату 27 кастрычніка 1986 года ён ініцыяваў сустрэчу галоўных кіраўнікоў розных рэлігій свету, каб разам маліцца аб супакой і еднасць. На працягу ўсяго свайго пантыфікату Ян Павел II рабіў намаганні, каб яднаць людзей розных рэлігій дзеля захавання міру і супакою на свеце. Ён першы з пантыфікаў увайшоў у мячэці-сінагогу, першым памаліўся каля сцяны плачу, першым папрасіў прабачэння за мінулыя грахі каталіцкага касцёла, тым самым паказваючы прыклад дзеля яднання людзей усіх народнасцей і веравызнанняў. Во імя Отца і Сына і Святого Духа. У гэты дзень падчас урачыстага адкрыцця прадстаўнікі кожнай рэлігіі асвяцілі сваю стэлу на мануменце
які будзе нагадваць людзям аб адказнасці за супакой, узаемную згоду і еднасць. Падчас асвячэння барэльефа былі выслуханыя кароткія фрагменты прамоваў благаслаўлёнага пантыфіка. Біскуп Антоній Дзям'янка нагадаў слухачам некаторыя важныя моманты з жыцця вялікага папы, а пробач мясцовай парафіі шчыра падзякаваў усім, хто спрычыніўся да рэалізацыі гэтай справы. Посвянцение этой фигуры благословенного Яна Павла II даст нам магчымасць спазіраць на его аўтарытэт, на его веру и при его заступніцтве дапамозе паглыбляць рознымі сродкамі, рознымі мерапрыемствамі, которые мы таксама, акрамя агульна, можа, касцельных у Беларусі, таксама у сваёй парафіі. У нас переглянуе копія абразу Езуса Міласэрнага, што таксама з'яўляецца як бы пунктам паглыблення веры. Людзі спяваюць песні да Езуса Міласэрнага. Таксама плануецца пілігрымка па святых месцах Еўропы. Ну і, напэўна, якія-то іншыя мерапрыемствы. Урачыстасць перамясцілася ў парафіяльны касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла, дзе адбыўся канцэрт, падрыхтаваны дзяцьмі і моладзю іўеўскай парафіі. Падчас святой імшы ксёндз біскуп Антоній Дзям'янка, які ўзначаліў эўхарыстыю, нагадаў, што благаславённы Ян Павел II вельмі многа зрабіў для адраджэння касцёла на Беларусі. Ян Павел II много ведаў пра Беларусь, але таксама для яго былі цікавыя розныя меркаванні тых людзей, якія адтуль прыходзяць. Вось мне калісьці прыйшлося теж таксама распавядаць пра Новагрудчыну, дзе я працаваў 14 год як пробашч. Памятаю, Айцец Святы уважліва не толькі слухаў, але теж таксама задаваў канкрэтныя пытанні і наконт Світажі, і наконт замка Новагрудска, і наконт фары Новагрудскай. Таксама ведаў менавіта гісторыю гэтых зямель. Асоба і культ благаславённага папы становіцца ўсё больш папулярнымі сярод вернікаў каталіцкага касцёла на Беларусі. Нездарма многія з іх называюць яго нашым папам. У бягучым годзе веры мы можам маліцца і прасіць праз благаславённага неабходныя ласкі ў Бога. Secondo me in Bielorussia c'è tanta fede. Я думаю, што ў Беларусі вельмі шмат веры. У год веры было б карысным мець свядомасць уласнай веры. Каб было не толькі так, што вера гэта тое, чаму нас вучаць, але каб мы маглі жыць ёю. Катэхеза для беларусаў – гэта вялікі дар. Гэта тое, чаго яны чакаюць, каб навучыцца жыць тым, у што вераць. На жаль, папа Ян Павел II не наведаў Беларусь. Але сёння благаслаўлёны папа прыходзіць да нас, на нашую беларускую зямлю. Ён нам благаславіць з неба. Мы можам пачуць яго навуку. Дасылайце свае прапановы. Няхай благаславёны Ян Павел II заўсёды будзе з намі.